наступіць. Усё элементарна, калі не забіваць галаву, а думаць проста. Што толку сварыцца? З аргументаў дзейсныя толькі маты, я ж не фанатка. Таму зраблю выгляд крыху прыдуркаваты, вазьму замест цвёрдага знаку апостраф. На выпадак усякі, я ж без напускной важнасці, глянцу і лоску. Запалю стрэцінскую свечку. Дзесьці была заплаўленым воскам. Мой поспех аўтаматычна у нечыім горле вострая костка? Не выйшла, маўляў, ні розумам, ні статусам, ні ростам, не ведаю, к шчасцю, адкуль бярэцца і куды дзьмуць будзе вецер. Дрот калючы чужога раздратавання не ў маё ўпіваецца сэрца. Уступаю зараней першасці пальму і ўсе прызавыя месцы. Шчаслівы выпадак – промысел Божы. Не гульня ў напёрстак. А можна застацца добрай, ці абавязкова стаць жорсткай. Пра непрарослае зерне, пра шлях да зорак і церні? У сучасным свеце патрэбны жалезныя нервы. Але, дзякуй Богу, вакол не толькі падхалімы.